Сам Стэфан Баторы прарочыў гэтаму юнаку: ён будзе вялікім воінам. І кароль не памыліўся. Той стане адным з самых славутых гетманаў гаспадарства. А слава пра яго перамогі разыдзецца па ўсёй Еўропе. Ён быў сынам знакамітага Яна Хаткевіча, што ў свой час разам з Мікалаем Радзівілам Рудым бараніў незалежнасць нашай дзяржавы на Люблінскім сойме. Дзяцінства Яна Караля прайшло ў часы інфлянскай вайны, і ўжо тады яго вельмі цікавілі вайсковыя справы. Калі хлопчыку было 8 гадоў, бацька ўзяў яго з сабой у паход супраць войскаў Івана Жахлівага. Так Ян Кароль упершыню на ўласныя вочы пабачыў сапраўднае вайсковае жыццё, і лёс яго быў прадвызначаны. Калі я думаю пра дзяцінства Яна Караля Хаткевіча, якому было наканавана стаць адным з самых славутых палкаводцаў не толькі ў нашай гісторыі, але ў гісторыі еўрапейскай, а я заўсёды уяўляю палац, замак ягонага бацькі, які стаяў паблізу ад сённяшніх Баранавічаў на высокім беразе ракі Мышанкі. Малы Янка блукаў па палацавых пакоях, глядзеў на партрэты сваіх славутых продкаў, якія карысталіся гербамі Касцеша і грыф з мячом, разглядаў старадаўнюю зброю: мячы, шаблі, алебарды, шчыты, тарчы. Адукацыю юнак атрымліваў спачатку ў віленскай акадэміі, дзе яго і пабачыў Стэфан Баторы, а потым у езуіцкай акадэміі ў Баварыі. Як і бацька, Ян Кароль Хаткевіч шмат паездзіў па заходняй Еўропе, знаёмячыся з найноўшымі дасягненнямі вайсковай справы і тактыкі. Першымі ж вайсковымі поспехамі на радзіме для Яна Хаткевіча былі бітвы з казакамі атамана Северына Налівайкі. У 1595 годзе казацкі атаман разам са сваім войскам прайшоў па землях вялікага княства аж да Магілёва, рабуючы гарады і палячы вёскі. Ян Кароль быў адным з тых, хто спрычыніўся да разгрому казакоў. За гэта магнат атрымлівае пасаду пад чашага літоўскага і неўзабаве становіцца палявым гетманам. Але найбольшую вядомасць і славу здабыў Ян Кароль Хаткевіч падчас вайны Рэчы Паспалітай са Швецыяй. За мужнасць і вайсковы талент у бітвах пад Кокенхаузам і Дорпатам палявы гетман атрымліваў булаву вялікага гетмана. Але сапраўды выключныя поспехі былі яшчэ наперадзе. Сёмага верасня 1605 года пад мястэчкам Кіругольм, сучасная тэрыторыя Латвіі, 4000-ны корпус Яна Караля Хаткевіча разграміў утрая большае шведскае войска. Шведы страцілі забітымі каля 6000 вояў. Страты ж пяхоты Хаткевіча склалі каля 100 чалавек. Гэта неверагодная перамога зрабіла імя вялікага гетмана вядомым далёка за межамі нашага гаспадарства. А для шведскіх войскаў ён стаў сапраўдным вестуном бяды. Апошнімі значнымі перамогамі над шведамі сталі дзеянні пад Рыгай у 1609 годзе. Тады войска Яна Хаткевіча за 6 дзён прайшло 200 кіламетраў і не страціла баяздольнасці. Выключны для тых часоў выпадак. Паспяхова дзейнічаў Ян Кароль Хаткевіч і супраць маскоўцаў. Менавіта намаганнямі вялікага гетмана Смаленск застаўся ў складзе вялікага княства. Але гады бралі сваё, і бясконцыя паходы не маглі не адбіцца на здароўі Яна Хаткевіча. Пасля замірэння з маскоўшчынай гетман адыходзіць ад дзяржаўных справаў. Але лёсам было наканавана, каб вялікі ваяр увайшоў у гісторыю яшчэ адной слаўнай перамогай. Тагачасны султан Асманскай імперыі
прывёў пад хацін 150-тысячнае войска. Ён упэўнена заявляў, што разаб'е Рэч Паспалітую і выйдзе на берагі Балтыйскага мора. Але неадольнай перашкодай на шляху ажыццяўлення гэтых планаў стала войска Рэчы Паспалітай на чале з гетманам Хаткевічам. Ён быў ужо не малады, ён быў цяжка хворый, але тым не менш некалькі разоў асабіста узначальваў вылазы са свайго ўмацаванага лагеру. Падчас паходу супраць туркаў і крымскіх татараў у Малдову у 1621 годзе вызначальнай для Рэчы Паспалітай стала бітва пад Хоцінам. Яна расцягнулася на доўгія цяжкія 6 тыдняў, але ўрэшце прымусіла турэцкага султана пайсці на перамір'е, выгаднае для нашага гаспадарства. Для вялікага гетмана Яна караля Хаткевіча гэта была апошняя перамога. Я думаў і пра тое, што гетман Хаткевіч у тыя дні ведаў, што ён памірае, але ён загадаў трымаць весткі, але ён загадаў трымаць сваю хваробу ў сакрэце, каб не ўзняць баявы дух туркаў. І, напэўна, вялікім суцяшэннем в апошнія дні жыцця Хаткевіча было тое, што ён мог бачыць, як стаялі каля шатров султана схуднелыя, панурыя сланы, якім так і не наканавана было убачыць Балтыйскае ўзбярэжжа. Верасня 1621 года, за 5 дзён да канца ваенных дзеянняў, Ян кароль Хаткевіч сабраў вайсковую раду і перадаў булаву кароннаму падчашаму Станіславу Любамірскаму. У той жа дзень вялікага гетмана не стала. Вялікі ваяр, непераможны абаронца роднай зямлі, пакінуў пасля сябе яркую памяць. З'яўляючыся ўзорам мужнасці і непахіснасці, Ян кароль Хаткевіч быў вартым прадаўжальнікам славы Юрыя Радзівіла Геркулеса і Канстанціна Астрожскага і яркім прыкладам для будучых пакаленняў. Ян кароль Хаткевіч – класічны воін. Усё жыццё правёў у вайсковым намёце, пачынаючы з дзяцінства. Перамагаў у такіх важных бітвах, у яго значэнне ў тым, вот яго дзейнасці, што ён якраз працягнуў трошкі веліч Рэчы Паспалітай. Гэта вялікая еўрапейская дзяржава хілілася да крызісу. І на 17 стагоддзі, вось-вось, пачатку 17 стагоддзя, упадала вельмі глыбокі крызіс. І вось апошні бляск этой вялікай дзяржавы звязаны з дзейнасцю Хаткевіча. Яго асабістыя якасці, асабісты вайсковы талент працягнуў перыяд велічы гэтай дзяржавы.